Свята народнай творчасці «Добрыя суседзі» праходзіў упершыню, але удзельнікаў на дэбют прыехала шмат. Каля 30 калектываў з Беларусі, Расіі і Польшчы вырашылі паказаць гісторыю жыцця сваёй краіны і не толькі. Афіцыйная частка пачалася з 6 удзельнікаў па галоўнай вуліцы аграгарадка Каменюкі. Потым удзельнікі і госці адправіліся ў сэрца пушчы на Царскую поляну, дзе і праходзіў творчы марафон. Хотелось бы, чтобы они сегодня поделились своим творчеством друг с другом. Хотели, чтобы они подарили это творчество всем тем, кто приедет сегодня на поляну. Хотели, чтобы это был праздник творчества, праздник музыки, песни и танца. Першым адчуць публіку змог калектыў узорнай тэатральнай студыі «Чароўны ліхтар». Пластычная ілюстрацыя да скандынаўскай народнай казкі «Асліныя вушы», якая, дарэчы, не так даўно взяла першае месца на тэатральным фестывалі ў Празе, трымала ў напрузе да апошняй хвіліны. Акцёры кажуць, што адкрываць фестываль для іх было хвалююча і адказна. Волнение присутствует на каждом концерте. Готовились очень долго, очень давно. И, конечно же, много усилий вложили во все это. Мы счастливы, что появился такой замечательный фестиваль в таком великолепном месте. И очень рады, что здесь можно познакомиться с другими коллективами Брестской области и Бреста и поделиться друг с другом творчеством. Аднымі творчымі нумарамі фестываль не абмяжоўваўся. Гасцям і удзельнікам было чым заняцца. На паляне раскінуўся сапраўдны горад майстроў. Ад пляцення з газет да чаканкі манет. На фестивале очень много детей участвует, и чтобы те, кто уже свою программу показал, могли бы отдохнуть сами, тоже покататься на аттракционах. Наши ремесленники проводят мастер-классы, показывают то, что они умеют сами делать. И любой желающий может подойти, попробовать себя в роли ремесленника. Адпачынак з карысцю для сябе спадабаўся ўсім. Многія тут знайшлі шмат новых суседзяў, і не толькі са свайго краю. Цяпер галоўнае падтрымліваць сувязі, каб такія сустрэчы праходзілі часцей і гучней. Олег Завадскі, Александр Воронин, Радиокомпания «Брест».